Прывітанне, сябры! Тэмай нашай сённяшняй размовы ізноў будзе міліцыя. Гэтую тэму я падымаў на сваім канале ўжо не раз і не два, але сёння ў нас ёсць незвычайная нагода ізноў аб ёй пагаварыць. Гэтай нагодай з'яўляецца вось гэты дакумент, які называецца «Решение на организацию охраны общественного порядка при проведении в городе Минске вероятных несанкционированных мероприятий 6 октября 2019 года». Гэта дакумент для службовага карыстання. Ён стаў здабыткам грамадскасці дзякуючы тэлеграм-каналу Нехта. Гэта такі міліцэйскі інсайд. У ім напісана, як міліцыя плануе працаваць і што плануе рабіць падчас акцыі, якую запланавала народная грамада і Мікола Статкевіч 6 кастрычніка у цэнтры гораду. І ведаеце, мяне вельмі здзівіла, што такі незвычайны дакумент, які поўны усялякіх інсайдаў, незвычайнай новай свежай інфармацыі, які поўны міліцэйскай тэрміналогіі, на яго дагэтуль не звярнула ўвагі літаральна ніхто з нашых палітолагаў, аналітыкаў і журналістаў. Я ўжо правёў аналіз гэтага дакументу, наколькі пазваляюць мае здольнасці, у тэксце, які быў апублікаваны у маіх соцсетках. Аднак сёння у мяне з'явіліся новыя думкі, новыя ідэі, і па парадах таварышаў я вырашыў яшчэ і зняць асобнае відэа на гэтую тэму, каб паразважаць і высветліць, што мы, грамадзянская супольнасць, людзі, якія імкнуцца да прагрэсу, да волі, экстрэмісты, можам выняць для сябе з гэтага дакументу. І так, паехалі. Я буду зачытваць невялічкія кавалкі, калі вы не чыталі дакумент, каб вы прыкладна разумелі, аб чым ідзе гаворка. Начинается документ такими словами. Общая обстановка. В глобальной компьютерной сети интернет, отчуваете, да? В глобальной компьютерной сети с великой литеры интернет. На различных оппозиционных ресурсах, а также при проведении пикетов бла-бла-бла, размещена информация о сборе 6 октября на площади Свободы в Минске и проведение встречи с лидерами политизированных группирований, которые публично выражают свои политические и общественные взгляды путем проведения несанкционированных уличных мероприятий. Вот фраза «выражают свои политические и общественные взгляды». Вот скажите мне, те, кто это писал, да, Любимов, подполковник милиции, Любимов, начальник ГУ Смігарвикама, скажи, Любимов, вот ты ведаешь, у чым розніца між палітычнымі і грамадскімі поглядамі? Что такое увогуле грамадскія погляды? Ось не ведаю, я не могу зразумець, что такое грамадскія погляды. Ну ладно. Далей ідзе гаворка аб выводах з ацэнкі обстановки. Самая цікавая фраза. Сохраняется вероятность проведения несанкционированных массовых мероприятий и других провокационных действий. Вот глядите, вы ведаеце сэнс слова провокация. Сэнс у тым, каб падштурхнуць іншага чалавека да нейкіх дзеянняў, да, звычайна кепскіх, да, то бок перакласці тым самым віну з сябе на кагосьці іншага. Да. Ось такі сэнс слова правакацыя. Сэнс вызваць жорсткую, рэзкую рэакцыю, да, там, правакацыя ў мастацтве, напрыклад. Да. А чаму, скажыце мне, несанкцыянаваная акцыя вулічная, гэта правакацыя? Каго яна правакуе? На што яна правакуе? Ось тут бачыце, мы ведаем все, што слово правакацыя несе негатыўнае адценне. І яно было тут ужыта без якой нагоды, толькі для таго, каб прыдаць усім гэтым вулічным акцыям негатыўную афарбоўку. То бок зноў яшчэ адна такая тэрміналагічная маніпуляцыя, як і словам грамадскі. І яшчэ адна фраза, якая мне вельмі спадабалася. Такі уступ, да, это ўсё яшчэ першая старонка. В настоящее время повышается активность лидеров оппозиционных политических партий и других радикальных политизированных общественных объединений. Чему оппозиционные партии названы радикальными политичными объединениями? Вот кто так само не может растлумачить. Разумеете, сенс слова радикал. Радикал – это человек, який альбо йде на крайні учинки, альбо чалавек, які глядзіць углыб, вось гэта такі сэнс, якім я надзяляю, да? Глядзіць углыб праблемы, глядзіць у корань любой з'явы і прапануе вырашаць яе карэнным чынам. Вось гэта значыць радыкал. Ну, па паўсядзённаму жытку нават радыкал гэта чалавек, які гатовы на жорсткія крайнія меры і часта на гвалтоўныя дзеянні.
Апазіцыйныя партыі беларускія, БНФ, ОГП, там, гавары праўду, напрыклад, хаця яны такія сабе апазіцыянеры, да, то бок лукашысты закамуфляваныя. Тая ж народная грамада, скажыце мне, у якім месцы яны радыкалы? Вось аўтары гэтай пісаніны, усе, якія гэта ўсё зацвярджалі, падпісвалі і гэтак. Скажыце мне, што радыкальнага ў ідэі аб тым, што ў Беларусі мусіць быць іншы прэзідэнт? Да таго ж усе яны, гэтыя партыі, акрамя там можа народнай грамады, яны ўвесь час падкрэсліваюць, што яны дзейнічаюць выключна ў рамках закона, што яны не парушаюць існуючае заканадаўства, увесь час спасылаюцца на Канстытуцыю. Калі б яны выйшлі і сказалі, да нам пляваць на Канстытуцыю, пляваць на вашыя законы, мы будзем рабіць, што лічым патрэбным, і ўвогуле наша мэта устанавіць у Беларусі ісламскі халіфат, напрыклад. Вось гэта былі б яшчэ радыкалы. Калі б яны выйшлі і сразу сказалі, забівай ментоў, таксама можна было б назваць радыкаламі. А тут мы бачым ізноў, бярэцца некае слова з негатыўным адценнем і ўжываецца на адрас праціўнікаў, апанентаў палітычных. Названыя радыкаламі людзі, якія гэтымі радыкаламі абсалютна не з'яўляюцца. То бок тут з адной стараны маніпуляцыя ідзе, з другой стараны я ўпэўнены, што тыя, хто гэта пісаў, яны проста не ведаюць сэнс гэтых словаў. Словаў грамадскі, словаў радыкальны, слова правакацыя. Аб чым гэта кажа? Аб поўнай непісьменнасці палітычнай, тэрміналагічнай, ідэйнай непісьменнасці ментоў, а тых, хто гэта ўсё пісаў. І гэта не проста шэрагоў нейкіх участковых, гэта міліцэйскае начальства. Вынік, што намі кіруюць людзі і над намі маюць велізарную ўладу людзі, якія самі па сябе даволі такі недалёкія, якія не маюць ні нармальнай адукацыі, і ўсё, што яны добра ўмеюць, гэта выконваць загады начальства, падлажвацца, падстрайвацца пад ягоныя чаканні і добра абараняць маёмасць і прывілеі сваіх гаспадароў. Ідзем далей. Далей мы бачым, што распісаныя цэлыя сцэнарыі здарэнняў. То, што міліцыя чакае на гэтым мерапрыемстве 6 кастрычніка. Два асноўных сцэнарыя – гэта збор в районе площади Свободы для последующего проведения пикета, сбор в районе площади Свободы для следующего проведения несанкционированной демонстрации на площадь Октябрьскую. То бок міліцыянеры чакалі, што магчыма гэты весь натоўп, да, які там збярэцца, пойдзе на Кастрычніцкую плошчу і будзе мітынгаваць там. Страшны сцэнар, правда? Гэта ж жахлівая рэч, в прынцыпе, у еўрапейскай краіне, калі раптам нехта пачынае мітынгаваць на Кастрычніцкай плошчы. Гэта што, нармальна, што ли? Не. Во всех сценариях проведения мероприятия возможны. И далей ідзе пералік, можа там з 12 пунктаў негатыўных магчымых наступстваў. Возникновение конфликтных ситуаций политического характера и дорожно-транспортных происшествий. Вы много ведаеце, каб падчас апозіцыйных мітынгаў адбывалася ДТП? Совершение каких-либо провокационных действий, направленных на дестабилизацию оперативной обстановки. Это так смешно читать. Что такое? Настолько взяли широкую формулёўку, настолько она отдает, такой, ведаеце, казёншчынай, таким, ось, абы написать, ведаеце, дестабілізацыя аператыўнай абстаноўкі гэта вельмі шырокі панятак. Плюнуў нехта на асфальт. Гэта дэстабілізацыя аператыўнай абстаноўкі ці не? Нехта сказаў менту, пашоў ты на 3 літары. Дэстабілізацыя ці не? Аднак бачыце, у гэтым сур'ёзным дакуменце для службовага карыстання гэтаму адвялі цэлы пункт. Использование в дужках вывешивание флагов и другой несанкционированной атрибутики, содержание которой направлено на причинение ущерба общественному порядку, правам и законным интересам граждан. Скажите, вось громадяне, якія мяне глядяць, можете назвать сцяги, якія причиняют шкоду вашим законным интересам? Скажите, вы можете назвать мне растяжку альбо символику, якая ушчымляе ваши правы? Это такой бред просто, як малюнки на тканіне, могуць ушчымляць чыесьці правы. Это такі жах, што ў ментоў ідзе насамрэч мысленне ў гэтым накірунку увогуле, бо завтра нам скажуць, што думкі чыесьці могуць ушчымляць правы. Разумееце, мы ўжо прыйшлі да таго, што нам кажуць, што выказванне людзей, то свабода слова ў прынцыпе ушчымляе правы іншых людзей, іншых грамадзян, нібыта. І таму дзяржава мусіць яе абмежаваць. Канешне ж, усё гэта полная лухта, і яны турбуюцца не аб абароне нашых законных інтарэсаў. Пад гэтай фразай трэба чытаць, можа нанесці шкоду
ідэалагічнаму панаванню дзяржавы. Можа нанесці шкоду стабільнасці аўтарытарнага рэжыму. Вось гэта будзе правільна чытаць, але, канешне, яны не настолькі смелыя, яны сцыкуны, понимаете, яны не могуць дазволіць себе такія смелыя фармулёўкі, сказаць, ведаеце, тут можа быць вывешаны сцяг, які падарве нашу ідэалагічную гегемонію. І таму мы вам забараняем его. Тут будзе вывешаная расцяжка, якая аспрэчвае прывілеі кіруючай эліты. І таму гэтая расцяжка будзе зараз зарваная, а вы паедзеце на суткі. Яны такое не скажуць, таму што яны хлусы і сцыкуны самі па сабе. І яны будуць працягваць, абараняць кіруючы клас і прыкрываць гэта ўсё словамі аб защіце законных інтарэсаў грамадзян. Аднак я да чаго это ўсё веду? Бачыце, тут прапрацаваныя сцэнарыі развіцця падзей. То можа адбыцца, вельмі шмат пунктаў. Пералічвалі, то бок гэта бачна, што гэта не проста сядзеў нейкі, любімаў гэта, да, і запісваў себе асадкай на аркушыке. Рэальна была нарада, рэальна быў аператыўны штаб, дзе сядзелі ўсе сур'ёзныя дзядзькі з вышэйшымі адукацыямі, пагонамі, з вялікімі зоркамі. І разважалі, а што ж зробіць Статкевіч, калі збярэ сваіх там некалькі дзесяткаў ці нават соцень чалавек? А куды яны пайдуць? А што магчыма падчас гэтага? Можа яны флаг вывешуць, а можа яны пачнуць абражаць міліцыянтаў яшчэ таго горш. Разумееце, які быў рэсурс на гэта патрачаны? Ідзем далей. Ну і самая цікавая частка, на мой погляд, гэта вось для людзей, якія займаюцца арганізацыяй несанкцыянаваных акцый, займаюцца іх правядзеннем, планаваннем. Гэта вельмі важна, я лічу. Расчет сил и средств, задействованных на охрану общественного порядка при проведении вероятных несанкционированных мероприятий. Вот такая вот таблица. Да? И в этой таблице расписано, первое, кто где с ментом мусит стоять, у какой колькости, кто отказный за это все. Это вельмі важно, потому что это дает полную картину того, как держава змагаецца з несанкционированными мероприятиями. Ранее мы как бы ведали, да, что нагоняют ментов, это в принципе все разумеюць. Калі што не так, яны выкатваюць гэтых ментоў на вуліцы і пачынаюць біць нас, арыштоўваць. Зараз мы ведаем, як гэта адбываецца ў дэталях. Агулам для спынення гэтай, не для спынення, дакладней будзе сказаць, для утрымання ў рамках гэтай акцыі, для падрыхтоўкі яе належнага абмежавання, скажем так, да, што калі нешта пойдзе не так, калі будзе прынята рашэнне аб разгоне, для недапушчэння яе перарастання ў нейкую масавую маніфестацыю было задзейнічана, увага, 1045 супрацоўнікаў міліцыі. А ведаеце, колькі людзей прыняла ўдзел у гэтай акцыі? Па розных адзнаках ад 100 до 300 чалавек. 1045 супрацоўнікаў міліцыі на 100 чалавек. З іх 300 чалавек гэта касманаўты у поўнай выкладцы і 7 чалавек гэта аператары, якія яна называецца здесь группа дакументирования в гражданской одежде. Гэта цікава нам яшчэ з таго боку, што мы можам прыкладна паглядзець, па-першае, які рэсурс можа мабілізаваць ГУ з Мінска на спынення шараговай спынення ці прафілактыку перарастання ў нешта большае шараговай апазіцыйнай акцыі. Вот зараз мы ведаем, што зараз ГУС местная, Мінская, можа мобілізаваць самастойна без прыцягнення асобных воінскіх частках, без прыцягнення рэгіянальных ментоў, без прыцягнення, там, не ведаю, спецназа КГБ, СОБРа, яшчэ кагосьці. 1045 чалавек. Гэта прыкладна іх рэсурс. То бок, тэарэтычна, калі мы, і гэта прытым не тыя людзі, якія былі прыцягнуты адразу, да, бо аб акцыі было вядома загадзя. Гэта тыя, на якіх яшчэ трэба падрыхтаваць, прыцягненне якіх было запланавана заране. Вось, 1045 чалавек. Насамрэч, гэта, можна сказаць, было б не шмат, калі б наш народ быў болей арганізаваны, болей здольны хутка і аператыўна выходзіць на вуліцы. Таму што 1045 чалавек гэта не та колькасць ментоў, якая можа справіцца з усімі мінчанамі, калі яны раптам падымуцца. Увогуле ж мы можам пайсці яшчэ далей і правесці яшчэ больш цікавую паралель. Ведаю, што для разгону дэманстрацый у Беларусі, па беларускіх стандартах, выкарыстоўваюцца супрацоўнікі міліцыі з разліку 1 супрацоўнік міліцыі на 7 дэманстрантаў. Тут жа мы бачым зусім іншую прапорцыю, так? Прыкладна 3 супрацоўнікі міліцыі на аднаго дэманстранта. Аднак усё ж такі, нават калі мы бачым, колькі могуць мабілізаваць менты, мы можам вылічыць, што прыкладна троху больш за 1 000 000 беларусаў
Гэта тая сума, з якой не справіцца для разгону нават уся беларуская міліцыя. Калі дапусціць нават, што усіх іх згоняць, проста ўсіх да аднаго, з турмаў, усіх участковых, усіх патрульных, усіх аператыўнікаў, усіх апрануць у гэтыя там бронекамізэлькі, дадуць ім шаломы і дубінкі, каб яны ішлі на плошчадь. Патрэбна каля троху больш за 1 мільён беларусаў для таго, каб зрабіць проста ўсе гэтыя 136 тысяч ментоў абсалютна бессільнымі перад народным волевыяўленнем. А калі яшчэ гэты мільён будзе арганізаваны належным чынам і не будзе разбегацца для першай жа ментоўскай атакі, то гэта будзе яшчэ лепей. Але зноў жа досвед паспяховых рэвалюцый паказвае, што арганізаванасць людзей рэзка зніжае колькасць народу неабходнага для майдану, скажем так, да? Для ажыццяўлення народнага паўстання. То бок, чым болей арганізаваныя людзі, тым меней іх трэба. Вось. Таму гэта вельмі цікавыя лічбы, над імі трэба думаць, з іх трэба рабіць высновы, аналізаваць, і я буду вельмі удзячны вам, маім падпісчыкам. Калі вы падумаеце, у якім яшчэ напрамку можна нам паразважаць і зрабіць для сябе карысныя высновы. Што ж датычна высноваў адносна гэтага дакументу, то я вам скажу асабіста мне, ён яшчэ раз нагадаў аб тым, якія велізарныя высілкі ў нас у краіне робяцца для кантролю над намі. Вось кажуць, Беларусь бедная краіна, там, у нас нічога няма, ніколі мы не будзем жыць як Швейцарыя, няма у нас там ні гор, ні тэхналогій, ні нафты, нічога. Аднак паглядзіце, 1045 ментоў былі мабілізаваныя, ну, я думаю, на цэлы працоўны дзень, ці як мінімум на палавіну. Былі мабілізаваныя тэхнічныя сродкі. Гэта аўтазакі, камеры, сродкі відэаназірання. 100% была нейкі радыёкантроль, праслухоўка нейка была, 100% ключавых актывістаў народнай грамады перад гэтым праслухоўвалі. Для гэтага ўсяго патрэбна была санкцыя пракурора. Для гэтага ўсяго сядзелі адпаведныя сотруднікі, аператыўнікі, якія слухалі іх мабільных аператараў у рэал-тайм рэжыме. Для гэтага адцягваліся пэўныя тэхнічныя магутнасці мабільных аператараў. Всем гэтым ментам, якія туды прыйшлі, стаялі там у ашапленнях, яшчэ недзе, ім трэба было ім за гэты перыяд плацілася зарплата. На аўтатранспартныя сродкі, зразумела, патрэбныя грошы на паліва. І гэтак далей, гэтак далей. Калі мы будзем падлічваць, ну вось, я нават не бярусь падлічваць прыкладна, але мне падаецца вось так інтуітыўна, што адна толькі гэтая аперацыя адносна гэтай толькі малаколькаснай, прямо скажем, апазіцыйнай акцыі абайшлася, ну, у сотні тысяч долараў, а магчыма, у некалькі мільёнаў. Магчыма, там недзе каля мільёну гэтая лічба пляша, мне так падаецца. Вось. І гэтыя грошы, я скажу банальнасць, але яны былі ўзятыя з нашых кішэняў. І ведаеце, нам пасля гэтага кажуць, што Беларусь – это бедная краіна. Мы не можам пазволіць себе вялікую сацыялку, рабіць там ільготы нейкія там малаабароненым слаям насельніцтва. Што мы не можам себе пазволіць вялікую дапамогу па беспрацоўю. І гэтак далей. Ну, відавочна, што ўсё гэта вялізная хлусня. Асабіста я яшчэ раз зрабіў для сябе вынік, што міліцыя, прынамсі ў тым выглядзе, якім яна зараз ёсць у нашай дзяржаве, як карны апарат, аздасобленае грамадства, нам не патрэбная увогуле. Яна пажырае вялізныя грамадскія рэсурсы, што ўсё, што яна надае ўзамен, гэта кантроль. Вельмі паказальна атрымалася, як літаральна праз некалькі тыдняў пасля таго, як яны 1045 ментоў мабілізавалі для таго, каб пасці некалькі гадзін 100 апазіцыянераў, мужчына бухой забіў 4гадовую дачку сваю. Разумееце, 100 апазіцыянераў, якія машуць сцягамі, яны не маглі прамаргаць. Яны склалі штаб, яны аўтатранспартныя сродкі, касманаўтаў, аператыўнікаў, там, відэаназіранне. Усё яны мабілізавалі. А выратаваць дзяўчыну ад забойства бухім бацькам яны не змаглі. Разумееце, што ў іх у прыярытэце. І нават не гэта самае галоўнае. Самае галоўнае тое, што для іх маханне сцягамі куды больш небяспечная рэч, чым бухія уроды, якія забіваюць сваіх дачок. І адсюль зноў жа пытанне, а навошта нам такая міліцыя?
Яны забяспечваюць нашу бяспеку? Не. Ну, гэта ж відавочна, што гэтыя менты, яны ўсе былі знятыя са сваіх пастоў, са сваіх прамых абавязкаў. Да? Хтосьці мусіў ехаць там на выезд, хтосьці яшчэ кудысь. Яны ўсе былі адцягнутыя на гэта. Навошта яны нам тады патрэбныя? Я не буду вам зараз даваць гатовых адказаў. Я хачу, каб кожны з вас задумаўся аб пытаннях. Ці можа ён сам забяспечыць сваю ўласную бяспеку? Калі не, то што яму ў гэтым замінае? На сённяшні дзень вось яму, да, вось нам кажуць весь час, што міліцыя нам патрэбна, каб абараняць нас ад злачынцаў, не будзе міліцыі, нас пачнуць забіваць, рабаваць і гэтак далей. Задайцеся кожны пытаннем. Хто ў вашым жыцці ёсць найбольшай пагрозай вашай бяспецы? Рабаўнік ці міліцыянт? Крадун у тралейбусе ці амапавец на мітынгу? Аператыўнік, які захоча павесіць на вас нераскрытае злачынства? Ці следователь, якому галачка і прэмія у канцы месяца важнейшая за ваш лёс? Ці ўсё ж такі нейкія там хуліганы большую небяспеку для вас уяўляюць? Задайцеся гэтым пытаннем і падумайце, як мы можам забяспечыць нашу ўласную бяспеку без удзелу карных структур, якія жывуць за наш рахунак, кантралююць нас, адбіраюць нашыя натуральныя, Богам дадзеныя правы і нічога не даюць нам взамен. І пры гэтым усё гэта робяць за нашыя ж грошы, цягнучы грошы з нашых кішэняў. І вось давайце яшчэ, акрамя таго, як падумаем, як мы можам забяспечыць сваё здароўе, свае правы самастойна, падумаем аб тым, як мы маглі б жыць, калі б усе гэтыя людзі, якія здаравенныя бляха лбы, касманаўты, адкормленыя, здаровыя кабаны, яны сядзяць днямі у аўтазаках, каб у нужны момант выйсці біць іншых грамадзян сваёй краіны. Каб усе гэтыя следакі, якія раскрываюць афігенныя крымінальныя справы аб тым, што два чувака вырашылі папаліць марыхуану. Каб усе гэтыя аператыўнікі, участковыя, каб усе яны узялі і пачалі працаваць на нармальную беларускую эканоміку, на тое, каб паляпшаць свой дабрабыт і наш з вамі. Для таго, каб ствараць не кантроль, гэта адзінае, што яны зараз ствараюць, а ствараць новыя матэрыяльныя даброты для нас з вамі. Як мы маглі б тады жыць? Маё асабістае меркаванне, што рэальна наш узровень жыцця стаў бы нашмат лепшы, што мы маглі б і скараціць працоўны дзень, і павысіць бы заробкі ўсім грамадзянам. Калі б вся гэтая арда дармаедаў, я беру зараз толькі міліцыянтаў, я не беру гэтых чыноўнікаў, ідэолагаў, пракурораў, суддзяў, там усіх астатніх. Каб усе яны і ўсе рэсурсы, якія направлены на то, каб іх плаціць і забяспечваць іх матэрыяльна-тэхнічна, пачалі ўрэшце працаваць на нас з вамі, да і на сябе саміх у канечным рахунку. Такім чынам, падсумоўваючы, што мы бачым? Што на сённяшні дзень у выглядзе міліцыі мы маем здаравенную бюракратычную карную структуру, якая ніяк намі не кантралюецца, чыя асноўная функцыя заключаецца ў тым, каб вытвараць кантроль і абараняць прывілеі і даброты кіруючага класу. Але пры ўсім пры гэтым, да таго ж яны, прынамсі іхняе начальства, гэта ў пераважнай большасці людзі непісьменныя, недалёкія, малаграматныя, якія не ведаюць значэння элементарных словаў, якія яны ўжываюць у сваіх дакументах. Дзякуючы гэтаму дакументу мы зараз пабачылі рэальныя магчымасці сталічнай міліцыі па спыненню нейкіх народных хваляванняў. І мы бачым, што калі мы збярэм у кароткі тэрмін, напрыклад, 7-8 тысяч чалавек, то дзяржава не зможа на гэта адрэагаваць рэальна аператыўным чынам. 8 тысяч чалавек, то бок гэта на аднаго больше, чым 7, як яны разлічваюць для разгону дэманстранта. 8 тысяч чалавек, сабраныя ў Мінску цягам аднаго дня, яны здольныя будуць зрабіць вялікія ўзрушэнні, скажем так, а магчыма і паўстанне, на якое дзяржава не зможа аператыўна і хутка адрэагаваць. Гэта такі важны пункт для ўсіх нас. А яшчэ адзін важны пункт для вас, мае гледачы, гэта калі вы не падпісаліся яшчэ на мой канал, глядзіце яго без падпіскі, то абавязкова націсніце падпісацца і яшчэ калакольчык побач, каб вам прыйшлі ўведамленне. Бо сёння YouTube вам засунуў мой відос у тренды,
заўтра ён гэтага не зрабіў, калі вы там не паглядзіце, да прыкладу, пэўны час мае відэа. А так вы будзеце заўсёды упэўненыя, што новы контент прыйшоў вам прямо ў паштовую скрыню. Буду вельмі рады пачуць ад вас запыты на нейкі будучы аналіз, аб чым зрабіць відос, пра што пагаманіць. Буду рады пачуць вашыя пытанні і крытыку ў каментарах. Дзякуй вам вялікі за ўвагу. З вами быў Мікола Дзедок. Усім дабра і крытычнага мыслення.